Прывітанне ўсім, хто зараз глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі. Мы ў жывым эфіры. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і беларускага пэн-цэнтра. Творчая кухня. І сёння на нашай творчай кухні абсалютна шаноўны чалавек, бард і пісьменнік Андрэй Мельнікаў. Прывітанне, Андрэй. Вітаю ўсіх, хто адвёў свой час на эту сустрэчу. Ну что ж, у нас зараз вечер, надворье, мягко скажем, не вельмі. Вось таму я спадзяюся, што сёння будзе даволі шмат жадаючых паслухаць нашу з вами размову. Таксама паслухаць песні пад гітару. Таксама я ведаю, што у Андрэя недзе прыхаваны гармонік. Рэйшы за мяне, да. Ого! Хотел сказать, что тяжко поверить, але это был бы эйджизм, калі б я сказал. Таму зробім выгляд, што я промаўчаў. Андрэю, і больш, я не ведаю, чаму я лічу песні менш сур'ёзнай часткай нашай размовы, але больш сур'ёзная частка заяўленая гэта чытанне філасофскіх эсэ, і гэта размова пра кнігу аб Андрэе Сысе, і таксама гэта бардаўскі кліп. Давайте пачнем з кліпа. Што гэта за ён? Распавядзіце, у чым унікальнасць бардаўскага кліпа? 95-й год, вельмі такая цікавая каманда, некалькі чалавек, аператар Сергей Чырык, рухавік усяго этого Кастусь Елисеев, тады яшчэ вельмі малады, але такі вельмі энергічны чалавек. Вольга Акуліч, на той час яшчэ супрацоўніца тэлебачання. І вось разам былі там яшчэ нейкія людзі, якія да свайго сораму не магу катэгарычна ўзгадаць. А здымкі на Камсамольскім возеры, у Восеньскім лесе, пасля купання, прыйшлі са здымкаў, не памятаю ўжо на якой кватэры, включили телевизор, там штосьці размаўляем, можа штосьці пілі. І тут першае з'яўленне на тэлебачанні такой абсалютна дзіўнай асобы, як мы тады ўспрынялі, Александра Зімоўскага. Это было его первое з'явление на телебачении. То есть клип, здымки этого клипа, они непосредственно связаны вот с первым з'явлением головного нашего белорусского одночасового там Геббельса и Эренбурга. Ну, на той час, да. Мне здаецца, што... 2010 год. В 2010 он сошел. Да, уже цяпер з'явіліся людзі, якія, як бы это сказаць, перасягнулі спадара Александра, на фоне якіх Александр Зімоўскі, гэта, я не ведаю, ледзь не самы чэсны чалавек на тэлебачанні, але тым не менш. На той час... Ой, да... Ну, вот так, 15 гадоў была его эпоха, і пачалася она менавіта ў дзень здымкаў этого кліпа. Так, цікава. Мы рагатали, шчыра кажучы, сядзелі і рагатали, не могли поверить, что, ну, не то, что поверить, что такі человек может быть долго, настолько нефотогеничным он подался. Але пришла новая эпоха. Мы в эту эпоху тогда яшчэ по своей наивности, напэўна, при ўсім своим розуме не въезжали, что теперь приходит не эпоха прыгажости и фотогеничности, эпоха вот такой пропаганды специальной, да. Ну, да, тады яшчэ, відаць, все ж таки была галоснасць у нас, хотя б крыху. Вось. Як не дзіўна, да. Для мяне самая великая галоснасць это было лето 94-го і некалькі месяцаў. Часы, калі товарыш Федута кіраваў, ён быў ля ўлады, але тым не менш это былі, напэўна, вельмі добрыя часы для інфармацыі і для галоснасці. Мне здаецца, што мы абавязкова мусім шмат пагаварыць пра гэтыя часы. Ужо зараз мне пішуць у каментары, што нашы уважлівыя слухачы і гледачы, што я агаварыўся і назваў шаноўна Анатолія Сыса Андрэем. Гэта, ну, вось тут мне, канешне, сапраўды шкада, выпраўляюся і выбачаюся. Кніга, безумоўна, называецца «Анатоль Сыс, Всельмар дэфармаванай Беларусі». Але ўсё ж такі цяпер пра кліп. Што было ў тых здымках? Да, мы падыходзім якраз
да сутнасці. За моей спиной тут стоять еще 16 книг у серии 100 выдатных деятелей белорусской культуры. И как раз книги Так. Сыса тут нема, хотя она была самой первой. И она разом с книгой Василия Быкова, они вышли в одной пятерке, пятерками даже друковал, Харвест. И вот вышла книга про Сыса. Она стала, напевно, с этих 17 моих книжек в этой серии самой популярной. Хотя и 500 особников, хотя и по книгарнях, але у меня особник есть у Гомелі, а тут у Мінську нема вже этого особника. Зато есть видання, то, яке редактор одразу забракував. То есть для серії треба було писати не так. І тоді моє добре знайомство у Гомелі, я туди ще додав гомельського матеріалу, ще додав додаток. Ось сама толста книга, яка у мене вийшла на цей час, скільки тут, 120 сторонок, самопальний спосіб, ні, навіть менше, ніж 120. 104 сторонки. Ось така книжечка, Псальмяра, да, это моя самая толстая книга, какую я сродил. И вышла она без номера специального библиотечного, да, то есть это самопал. Але самопал за 200 особников. 200 особников. Слухайте, ну так это, мне здаецца, бібліяграфічны рарытэт цяпер. Наколькі я разумею гэтую ўсю сферу, калекцыянеры нашмат больш цэняць нейкія выданні, вось такія не ўключаныя ў нейкія серыі, на якіх няма нейкіх дэталяў, на якіх ёсць абдрукоўкі. Ну, гэта не пра гэтае выданне, а ўвогуле. Так я разумею. В этом выдании есть обдруковки. Есть два знака. Вот это Скоблер и Скоблик. Это особенная история. Есть такой поэт Михай Скобла. Так. Отзначали его день народен у белорусским книгосборы. Памятаю, тогда был еще живый такой классный человек Михаил Шавыркин. Стваральник, можно лічыць часопіса «Родное слово». И довгочасовый его редактор. И вот, дякуючи Шавыркину, мы завітали в книгосбор отзначать день народен Скоблы. И Скобла сидит и каже, а я придумаю новый знак. Ось кличник с коской и пытальник с коской. И он сказал, я запомнил. Я это реализовал, и ось Скоблер и Скоблик. Отповедно, Скоблер это кличник с коской, а Скоблик это пытальник с коской. Я его упарта пропагандую. То есть знак сапраўды вельмі классный, литераторы могут оценить вельмі часто. Пытание есть, а фраза еще не скончена, да, еще сентенция не скончена. Там можно ставить. И наоборот, есть такой выбух эмоций, можно ставить кличник с коской. Плюс еще литера Яч, за якую я вельмі пропагандую. Вот Минск-Тименск писать. Коли б писали про Яч, не было бы спрейчек, потому что там и то есть одночасово. Минск праз Яч. Мінск праз Яць, гэта гучыць як бренд горада. Вось, ну, безумоўно, у Полацку стаіць У кароткая. Ну добра, У кароткая, яно адметнасць беларускай мовы. А ўвогуле кожная з літар, она значила штосьці, азбукі ведзе глаголь добро, да, і вось Яць это было дасягненне. Дякую Богу, большевики, якія ўсё это выкинули. И чамусьці пасля большевиков никто не поспел то Яць вернуть, а літара абсолютно скарынаўская. Поставить сярод города Минска можно побач с Пеном, да, усім поставить помнік літары Яць и вернуть его в белорусскую мову, пока никто інший и будет ассоциироваться, все, что с Яцями, будет ассоциироваться с белорусской мовой у новых поколений. Мне здаецца, что не атрымаецца, бо все ж таки зараз яшчэ гэтая літара, яна асацыюецца з Расійскай імперіяй наўпрост. Участкі людзей так. Да, Расійская імперія ўсё ж таки асацыюецца у нас найхутчэй з прыгнётам беларускай мовы, з русіфікацыяй і гэтак далей. Ну і был такі імперскі дзеяч, які якраз і напісаў кепскія словы про літару Яць, і ці не Сапунов это был. Я памятаю, что он жил на Витебщине, это был 19 стагоддзе, які абгрунтаваў, што літара Яць, она зусім не патрэбная беларускай мове, якая будзе стварацца. Этот человек зрабіў вельмі вялікую памылку, эта группа.
Тому что містычнае значэнне літары моцнае. З імперія, не з імперія, хай буде беларуская імперія. Я ў свой час фестываль праводзіў у Гомелі ў 95-м годзе. У Магілеве. Фестываль аўтарскай песні, там з Александром Балем разам сядзелі, у журы. Я прапановаў, чаму б не назваць фестываль «Магілёўская імперія». Да. Імперія рымская скончылася, прыйшоў там наступны Рым, а потым скончыўся і гэты Рым, і з'явілася некалькі імперій там у Палестыне, рэштак этого. Мы спадкаемцы, тому что тут император, ставка императора была в Могилеве, все, спадкаемцы Российской империи, это то, что зовется теперь Беларусь. Белый рух, Белая Русь, белая иммиграция, все это мы. Это мы. Это наша перемога. Вся эта спадщина, что они принесли в свет, храмы, маёмость, интеллигенция, офицерство. Вот недавно зусім мои коллеги были по музею Богдановича, они шукали, что один з братоў Страечных, які дапамагаў Максиму Богдановичу рабіць малюнкі рабіць для элементара, для буквара. Ён выжыў, ён потрапіў у шанхайскі полк, ён паваяваў на Першай сусветнай вайне, апынуўся ў белай арміі, разам там з шанхайскім святым, які Гітлера падтрымліваў, тым не менш святы ёсць, Ян Шанхайскі. Они там 3 гады на нейкай выспе сядзелі, пакуль іх штаты не прымалі у Ціхам акеане. Там цунамі навокал ходили. Але эта иммиграция уратовалася, осела в Злученых Штатах, ля Калифорнии, и человек прожил больше за 90 годов. Так что мы маем с племенниками, с нащадками Страечного брата Максима Богдановича, який ему допомагав. Одинная галина з древа Богдановичів. Правда, он не Богданович уже, потому что он был Страечный брат по матери. Ён Гапанович, але тым не менш, это вельмі блізкі сваяк Богданович. У яго нашчадкі. Калі вяртацца да таго, з чаго мы пачыналі, мне здаецца, што ўсё ж такі вельмі складана абысці савецкі перыяд, абысці расійскі перыяд. І таму ўсё, што было за тым часам, усе сімвалы гэтага часу, яны будуць выклікаць у нашых з вамі сучасніках больш негатыву, чым пазітыву. Напрыклад, той самы герб Беларусі, які ёсць зараз. Да? Я яго называю постсавецкім гербам, і відавочна, што ён цягне за сабой усю гэтую канатацыю савецкую, калі на яго глядзіш, адразу на языку Беларусія, да, Савецкая Беларусія, а не Рэспубліка Беларусь. Вось тое самае, мне здаецца, будзе і з літарай Яць. Але гэта тэма дыскусійная, філасофская і не мае дачынення, у прынцыпе, да творчай кухні, на якой мы зараз, як сказаць, на кухні, да? Вось, віртуальна у думках знаходзімся. Пен мог бы зрабіць вялікі крок. Вот усе 100 з нейкім людзей з Пена могли бы пачаць пісаць з Яцем. Это было бы одразу элитарное, вот мы одразу показали бы свою элитарность. И вот прозвище вот нашей старшини Светлана Алексеевич, оно могло писаться про Яць. Замечательно, чудово. Бачите, нават мягкія знакі у Тарашкевіцы успрымаюцца неяк варожа часткай грамадства, маўляў, навошта абазначаць мяккасць мяккімі знакамі? Пытанне пра сэнс. Мягкі знак не нясе у сябе пераможнай канатацыі, а Яць, она нясе ў сябе пераможнасць. Это перамога. Гэта сімвал і знак перамогі. І калі ў Менску дзесьці ставіць помнік, дзесьці побач з плошчай перамогі. На плошчай перамогі, да, стаіць Яць, там дзе-нибудь. До речі, хожу часто праз сквер Сімона Болівара, там же некалькі яшчэ ёсць помнікаў. Помнік Августа Піначету, помнік Луісу Карвалану, помнік Габріэлю Гарсія Маркесу, калі ўжо пра літаратуру гаварыць. Там некалькі вот ёсць такіх класных рэчаў. І дзесьці там можна, ну как уже з Сімонам Боліварам, оно так, ну не ў самім гэтым стоіць, але дзе-нибудь недалеко. Поставіць вялікі помнік Яць. На развязцы, напрыклад, на трамваі. А мне здаецца, што калі думаць пра такое, дык трэба
трансфармаваць нейкія аб'екты, якія цягнуць нас у мінулае, у нейкія аб'екты, якія будуць нейкім чынам сімвалізаваць нашу своеасаблівасць і будучыню. То бок можна не ставіць новы помнік, але нейкім чынам трансфармаваць стары, састарэлы у новы і такім чынам даць яму наступнае жыццё. Але тут мы сышлі зусім за тэмы, якіх ад нас чакаюць. Спадару Андрэй, перад тым, як папрашу я вас што-небудзь прачытаць ці праспяваць, адкажыце мне, калі ласка, на такое пытанне. Вось як у 21 стагоддзі, ну ўжо ў 2020 годзе, жывецца такому цёпламу лампаву барду лампаваму, як вы. Усё ж такі бардаўская песня, гэта таксама, ну, вось калі не браць сярэднявечныя карані бардаўскай песні, гэта ўспрымаецца як нешта савецкае, швэдар, турыстычны пляцак, вогнішча, гітара і вось гэтыя ціхія, шчырыя песні. Час мінуў, іншая краіна, ну, я так думаю, што ўсё ж такі дзякаваць Богу. Як атрымліваецца захаваць свою ідэнтычнасць і застацца бардам у 2020 годзе? Человек повинен развиваться, и так и любой жанр он повинен развиваться. Коли мы крутимся, ну, это не пригоже просто повторять без конца одно и то же. Есть классный фильм, до речі, американський, ось який «День сурка». Да? Як там шмат разоў трэба паўтарыць штосьці, каб дайсці, напрыклад, да правільнага выканання. Калі мы штосьці прайшлі, мы, напэўна, вінны рушыць далей. Мы вінны кудысь развівацца. Што тычыць майго бардаўства, ну не я туды лез, это не я шчыміўся, што мяне назвалі бардам. Калі б мяне назвалі рокерам, я б таксама это прыняў. Хаця я разумею зараз, што не рокер я. А як бы вы самі сабе назвалі? А як бы вы самі сябе назвалі? Вызначылі? Просто творца, ось музычны уступ. До речі, мой твор, хаця я нот да яго не пісала, это танга любіць па-беларуску. Карыстаючыся магчымасцю, згадую, 17 гадоў таму, 2003 год, калі я за тым танга на сцэне тут у палацы ветэранаў дэбютаваў, там прысутнічаў чалавек, якому сёння спаўняецца 56 гадоў. Это Игорь Бабков, это сябра, давний сябра ПН-центра, это философ, это мой земляк, гомельский. Карыстаючыся магчымасцю, віншую яго, калі он это зараз пачуеце, пазней пачую, але віншую яго так вось голасам і нагадую і тое самае танга любіць па-беларуску на яшчэ вступе тэму. Долучаюся да віншаванняў у бок спадара Ігара, сапраўды чалавек шаноўны. І што, зараз прагучыць тое самае танга? Танга любіць па-беларуску. Задумка зразумелая. Беларусам варта прайсці ўжо і перайсці простой этап, калі мы сядзелі ў вузкіх вось таких вось форматах. Да? Што вось гэта бард, у нас есть свой бард, як быў у часы маё дзяцінства, быў такі фільм «Адъютант его превосходительства».
Там красное и белое был батька Ангел, який у себя коллекционовал офицеров белых. Там поручик, корнел, значит, подпоручик, капитан, штабс-капитан. Кто другие на эту в расход. Так по фильму было. Вот. Белорусы, на жаль, сильных здесь это такого. То есть у нас есть человек для представительства там, а коли там додать другого человека, то нам не хватит ресурсов. Да? То есть кожному будет мало, боливар не вынесет двоих. Из-за этого отшили, ну, напевно, отшили, я б так намалевал, белорусский айсберг. Да? Вот те, хто зверху. Это есть творцы, яких мы бачим, а ниже куча годных творцев, той же самый аналоги Анатолия Сыса, ну была у Сыса добрая компания. Да? Был его великий сябра Олесь Беляцкий, вот, Эдуард Акулин. Они пробивались 10 разом. Они здолели этого поэта представить відповідним людям і пробити його, просунути. Людей з енергетикою Сиса було, напевно, ну, ще, може, 10. Але, ну, обставини склалися по-іншому. Господар Андрей, Так что... у вас есть некая кампанія зараз ось таких однодумців, разом з якими плечо до плеча можна було б пробиватися? История покажет. Есть выказывание мудрое, что сведчение про себе оно неверно. То есть мы все-таки находимся внутри нашего тела. Тело нами здесь и керует, нами керуют эмоции. По великим рахункам, как про что сказать, треба ну, быть трошки сбоку от системы. То есть не быть залежными там, не от праги там, до грошей, не от праги до поспеху, тогда отрымливается. Тогда будет отрымливаться более-менее такая, будет отрымливаться правда. Всех там в основах буддизма, да, что нам заминает? Нам заминают наши ожидания, и нам заминают наши покуты. Когда мы будем спокойно ставиться до покутов, то есть не переживать, что у нас такое вот уникальное чело, что мы тут такие уникальные, і треба рятуватися у наші часи коронавірусу, так уже себе треба оберігати, вже так треба оберігатися. Ну, так. Мне здаецца, што якраз Анатоль Сыс, мы з ім размінуліся абсалютна ў часе. Я яшчэ быў маленькі, калі ён пайшоў ад нас. Але мне здаецца, што ён такім чалавекам па-за сістэмай якраз і быў, прынамсі, ўсё, што мне пра яго распавядалі, пра гэта сведчыць. Можа, менавіта дзякуючы сябрам і трымаўся яго талент, магчымасць тварыць, працаваць пэўны час. Вось што мяне турбуе, як суадносіцца ў творцы неабходнасць натхняцца нечым, жыць эмоцыямі, і ў той жа час неабходнасць неяк існаваць у гэтым свеце, кожны вечар нешта есці, кожную раніцу прачынацца і некуды ісці. Як ён вырашаў гэтае пытанне для сябе, і як вы зараз яго для сябе вырашаеце? Ну, Сыс якраз зараз ствараецца пэўны вобраз Сыса, які легендарны. Сыс якраз быў чалавекам сістэмы, і, на мой погляд, то, што он аказаўся чалавекам сістэмы, гэта яго значнай ступені згубіла. Распавядзіце, калі ласка, як чалавек, які не па апавяданнях іншага чалавека пра Сыса можа распавядаць, а як чалавек, як сведка таго часу. Паэт па сваім дадзеным паэт, по своему наканаванню паэт, ён себе уяўляў менавіта паэтам, там той час, калі ён уяўляў себе артыстам, калі ён поступал там у тэатральны, ён прайшоў, праз нейкі час он стаў паэтам, катэгарычна паэтам і толькі паэт, што паўсюль падкрэсліваў. Але трэба было ўвайсці ў саюз пісьменнікаў, да? Вот Сыса прынялі ў саюз пісьменнікаў. Але дурныя такія завядзёнкі, і я з імі таксама сутыкаўся, да? Трэба ж дзесьці штосьці паставіць, трэба выпіць, а чалавеку, у якога проблемы у бацькі былі з алкаголем, скажем, Анатолий устрымліваўся ад алкаголя, менавіта імкненне ўвайсці ў сістэму, па сутнасці, оно і прывяло яго да яго хваробы. То есть он аказаўся вымушаны, таму што была такая матывацыя, да, апынуцца ў саюзе пісьменнікаў, апынуцца в этой абойме, што абсалютна як бы
ну, не абсолютно, а что в мейнстриме у людей, особливо выходцев там з невялічкіх мястэчак, это выбіцца ў людзі трабовскіх сістэм. У той же час я ведаю досыць шмат музыкаў, людзей, паэты таксама ёсць, але больш музыкі ведаю, якія трымаюцца па-за сістэмай. То есть яны ні ў што не ўходзяць, яны дзесьці там выступаюць, і наадварот это іх ратуе. То есть это іх ратуе ад разбурэння. Люди застаются цельными, потому что яны не здраджваюць вось этому своему таленту. Да, яны дзесьці там, можа, под водой знаходзяцца у складе этого айсберга. Яны грают там на сейшенах, в узких своих тусовочках. Яны не выязджаюць за мяжу по запрашэнням там замежных арганізацый, якісь крутых, калі выязджаюць зусім па іншых прычынах. Але яны жывуць, і больш таго, яны часам жывуць вельмі гарманічна. Для творцы нормальная ситуация, это, напэўна, ўсё ж таки по фильму. Але яна будзе, конечно, абмяжоўваць аўдыторыю. І наадварот, людзі, якія дасягаюць вялікіх поспехаў, там вялікай аўдыторыі, яны уже робяцца у пэўной ступені несвабоднымі. То есть яны вымушаны для гэтай аўдыторыі гуляцца, надзявая пэўныя маскі. У нашай кампаніі, ну вот мне трошки сумна назіраць, давядзецца, напэўна, называць прозвішча, а можа і не буду нават. Таму што людзі, ці равеснікі, ці блізкія да мяне, класныя, абсалютна, скажем, чалавек незалежны, калі быў на пэўным узроўні і пэўным узроўні папулярнасці. Але пераходзіць на той узровень папулярнасці, калі ўжо цябе запрашаюць медыа, калі ты пастаянна ў медыа, калі ў цябе бяруць каментары, калі цябе бяруць інтэрв'ю, і чалавек з абсалютна свабодным, на мой погляд, выхаваннем, дзесьці са свабодным мысленнем, з вялікім творчым патэнцыялам, ён ператвараецца ў даволі фарматны персонаж. Ну да, конечно, куча людзей, яны захапляюцца, яны узгадваюць эту песню, яны падпяваюць, але тым не менш, ён сам разумее, што ён фармаце. Вось у чым справа. І на твары ўжо не шчасце, уже не свобода, якое было раней. То есть твар, ён адлюстроўвае гэты стан несвабоды. І пытанне, напрыклад, выбора Сергея Михалка, які не быў звязаны, это іншы выбор. Это выбор якраз стварыць нейкую каманду, з якой можна будзе пераходзіць то туды, то сюды і в ідэалогіі, то туды, то сюды і ў мове, то туды, то сюды яшчэ ў чымсьці. Але гэты шлях ён больш творчы ўсё ж таки. Ён не настолькі вымушае казаць фарматныя рэчы. То есть лепей у творчасці ўсё ж таки быць шутом таким, лепей быць клоунам, лепей быць юродзівым у творчасці, чым рабіцца заказным музыкам, напрыклад. Ну, тут гаворка ідзе пра тое, што сцэнічны імідж можа вельмі адрознівацца ад таго, кім чалавек уяўляе сабе па жыцці. То бок запатрабаваны адзін вобраз, і чалавек яго гуляе, каб быць папулярным, але насамрэч, магчыма, ён ужо такім не з'яўляецца, хоча ісці далей. І тут, мне здаецца, праблема праз нашае неўменне неяк адмовіцца ад нечага, перакрочыць нешта. І прыходзіць да мяне палітычная асацыяцыя. Вось размаўлялі мы днямі з сябрамі наконт выбараў беларускіх. Ну і вось думаем, ну другі тур, да? І нехта кажа, што Лукашенко ніколі не дапусціць другі тур, таму што для яго гэта будзе відавочная параза. Мінулым разам другога тура не было, паза мінулым разам другога тура не было. Як ён можа дапусціць прызнанне таго, што людзі яго пачалі падтрымліваць менш? І вось мне здаецца, што гэта рэчы прыкладна аднаго фармату, маштабу, але каб быць шчаслівым і каб рухацца далей, трэба адступацца ад тых пазіцый, на якіх ты чувствуеш сябе упэўненым і запатрабаваным. Ці адчуваеце вы такія самыя патрэбы? Ці можаце вы распавесці, вось куды вы рухаецеся апошнім часам? Апошнім часам я
Не, ну зразумела, куды мы ўсе рухаемся з часам, як бы, да, вось, але ўсё ж таки не ў такім экзістэнцыйным маштабе. Я прыйшоў да высновы, што рухацца трэба толькі ў напрамку любові. Усё астатняе гэта ёсць рэчы часовыя, разбуральныя і малапатрэбныя. По вялікім рахунку, што мы можам даць людзям? Мы можам даць любоў, не можам даць любоў, но можам даваць надзею. Хітрых такой надзеі, што любоў можна праявіць уже тут, а надзея як бы на будучае. А будучае гэта мы не ведаем, она можа не наступіць. Вот зараз людзі жывуць надзеяй, прычым надзея гэта, на жаль, она звязана у нас в Мінску. В Мінску, у Беларусі жывуць надзеі на пэўныя разбуральныя дзеянні, якія прывядуць да паляпшэння жыцця. Я не думаю, што імкненне да разбуральных дзеянняў яно прывядзе да паляпшэння жыцця. Яно прыйдзе да таго, што жыццё стане больш рызыкоўным, ці будзе, оно можа быць і да лепшага, але там все роўна не будзе вось этой любові. Калі мы кіруемся туды, дзе няма любові, мы туды і патрапім. Я там уже быў. То есть я там был, и мне туда не хочется вертаться. То есть значную частку жыцця атрымліваў вялікая не то что радость, а вот такую констатацию. То есть это люди, они такие классные действия, там 10 в медиа, 10 добрый имидж. А вот мне этот человек зробил подлянку. Я знаю, что этот человек на самом справе такая радость, такая мерзота. И я про это потом я думаю, а чему это вот, человек як человек, чему до меня он повернулся именно гэтым боком? Потому что, напевно, подсвідомо я на это провокував. Коли до меня пришли эти думки, стали проходить это разумение, что кожному человеку есть там и теневый бок, есть и светлый бок. Навошта нам теневые боки, это им стимулировать. Навошта стимулировать человека на агрессию, навошта стимулировать человека на здраду, коли можно звертать увагу как раз на то, что нас єднає и то, что робить нас лепшими. Эссе, якое сёння хотел зачитать, там же в анонсе было про эссе. Ёсць у анонсе эссе. Я таксама ізноў хотел сказать, что паўгадзіны мы у эфиры прогучала толькі одна песня и музычная композиция. Так, выбачаюся, ізноў сапраўды не было яшчэ песні. Вось, але тым не менш меў я на увазе, што вельмі не шмат творчага. Вось, і можа сапраўды час перарваць нашай развагі, нашу размову дзеля нейкага творчага элементу. Ага. Был у меня калісьці такі альбом, это ж что было в 2003 году? Презентация альбома «Любить по-белоруску». Да? Ну, вот танго «Любить по-белоруску», оно было повинно починать альбом «Любить по-белоруску». Але в этом «Любить по-белоруску» там было столькі, скажем так, рэчаў досыць непрыгожых, і асоба, якая мне тады дапамагала, яна класная журналістка на сённяшні дзень белсатаўская Лариса Шчаракова, тады она спрабавала быць прадюсерам у мяне, у Ольгі Цярэшчынкі, яшчэ такой ванырскай, у Зміцера Вінаградова, класны выканаўца, таксама. І дзякуючы ёй адбыўся гэты канцэрт у ветэрана. Яна запыталася: Андрей, ну а на якую ты аудыторыю разлічваеш вот такі альбом, калі «Любіць по-беларуску»? Там на самой справе любові было не асабліва і шмат. Песня з того ж самого альбома, яна до этого часу в альбом не вайшла, але час ад часу спявае. І ёсць на яе свае аматаркі. Можна і звязаць у сённяшняй сітуацыі. Песня «Конструктор». Тады, калі на сэрцы цяжар, калі калегі гоняць лажу, калі фінансаў ніякіх, калі каленам б'е па тых чарговы псі, ты смс-ку шлеш уначы, я смс-ку шлю уначы. Трихаманос, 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 излечи, ты чуешь, трихаманос, трихаманос, и вирус ковид излечи. Ёсць аднаполае каханне, ты падзяліць яго не ўстане, а той другі няўдзячны пол сказаў ікс-ол, зрабіў ледь-скол, взяў ты сышол. Я смс-ку шлю уначы,
смс-ку шлеш уночі. Трихамонос излечим. Ты чуешь, трихамонос излечим. Там, где живут трихамонады, там и спевают серенады. Те серенадов не пьют, а только прагнуть и дают. Те не дают, те не берут. Я смс-ку шлю вночі, ти смс-ку шлеш уночі. Трихамонос, і вірус ковід излечим. Ти чуєш, трихамонос, і вірус ковід излечим. Ось, і таких там песень було, ну, ще некілька. Але все это давало довольно такое безрадостное уявление про особливости белорусской любови. Тяжко вам жилося у 2000-е, да. Не, жилось нормально. Мне пошанцевало, скажем так, поназирать разных людей из разных боков. Як бы вот такая речь, как сотворять себе кумиров, дякую Богу, просто життя не допомагало. Не сотворять себе кумиров, тому що люди, які робили подлянки іншим, вони робили чомусь, і часом сама хверна навіть робили нечто добре мені, і наоборот, ті люди, які нечто добре іншим людям, чомусь робили мені подлянки. З таким сутикалися. От есе, яке, я думаю, сьогодні прочитати, сподіваюся, ну, по 20 років, воно не має дальнейшего виходу. Чомусь медіа так його відхиляють, і просто ігнорять. Тому ви трапили у живий ефір. І тому аудіокнига, да, така аудіоесе отримається. Але перед уступом я знов таки мушу подякувати, повинен подякувати Ігорю Бабкову, тому що видавав у свій час часопис «Фрагменти», і там було попередник этого есе, там «Жанчина», там мой артикул називався «Жанчина. Деградація у процесі сталення». І щось там було про Білорусь, як гермафродитизм білоруської нації. Так само ось про це було і на презентаціях виступали. Але це був 6-й часопис «Фрагментів», потім з фрагментами там возникли складаності. Потім я написав... Криху напружився, коли щиро почувши таку тему для есе, але... Ну, філософія білоруського сексу. Ого. 5000 знаков, вот, то які, с уступом. Я буду перериватися, как бы не занадто все это было нудно и как по часу. 3 сторонки, першая сторона. Тож, добре, коли у мене будуть питання, я так само буду вас переривати. І... Ну, покуль що питання немає. Покуль що нема. Да, так і чат ігнорую. Добре. На самому початку міленіуму поспробував я Рознобакова з позиції своїх збільшого гуманітарно-емпіричних ведів проаналізувати білоруський ерос. Поглядів на його як на досить самостійний космос, у яким проявляються і взаємодійничуючі союзні сили і стихії, і де нема нічого незначного. Позначив уплив на секс своєї особливості національного биту, характеру і самосвідомості. Зате амаль 20 десятигоддзі по написанні час від часу перечитував і підправляв створене, так само отримав могучу кучу відмову у публікації ще більшу кучу ігнору, у надрукуванні хоч яких частків. Хоч частки гэтага тэксту ад шэрагу знаёмых, як да таго меркаваў, падыходзячых для тэкста медыа. З пачатку ліпеня 2018-го гэтае маё кшталту эсэ стабільна жыве, спадзяюся, у рэдакцыі часопіса «Дзеяслоў», час ад часу атрымліваючы абяцанку звярнуць на яго ўвагу. Прынамсі, там яго пакуль не адрынулі, а калі адрынулі, мне пра тое не сказалі. І вось такая цудоўная магчымасць пазнаёміць з гэтай маёй непроходной нетленкою день народзін великого нашего философа, поэта, эссеиста и новеллиста Ігоря Бабкова. Это все преамбула еще была. Беларуси пошанцевало опынуться на серединном меридиане суши, там, где заход и усход ровно далеки, ровно примальные и ровно чужие. Белорусский секс сформовался соборно, включивши у себе на кольки мог сусветное здобытие с тенденциями и особливости новокольного белорусского. Традиционный белорусский секс родностный белорусскому рельефу и архитектуры. Белорусские женщины збольшого подаются однопартнерными, принамсі у своем ставлении до конкретного мужчины в конкретный период.
неглибокімі на першы погляд, але аказваюцца шмат узроўневымі пры глыбінным вывучэнні, як беларускія азёры, якія збольшага увогуле сярэдняга роду, ці ўсё прымальнымі, але ў малых дозах, як большасць беларускіх рэк. Першая сторонка закончана, я думаю, робім перапынак. Чытанне эсэ, ну, доўгае чытанне, оно стамляе. Мяне таксама стамляе. Вельмі цікавае параўнанне жанчыны і возера ці жанчыны і ракі. Все ж таки, чаму возера у вашым эсэ, а не рака? Некая плынь. Про рэкі далей будзе. Вы самі заўважаеце, што возера сярэдняга роду, а рака якраз таки жаночага. Ладно, чакаем. Яно канцэнтруе вакол сябе, то есть это як вот жанчына вакол сябе канцэнтруе сям'ю. То бок беларускае грамадства жанчына-цэнтрычнае. Ці сям'я жанчына-цэнтрычная, а грамадства на больш высокім узроўні? Грамадства паазер'я беларускага, яно жанчына-цэнтрычнае, вось так. Адтуль жа у нас разгон. Паўночная Беларусь. Паазер'е гэта... Паазер'е. Азёры у нас паўсюль ёсць, але паўночная паазер'е, это менавіта паўночная Беларусь. І тут яшчэ такі ўступ, пакуль у нас час яшчэ ёсць, пасля можа і не быць. Ёсць кніжачка такая. Я для сябе адкрыў, дзякуючы іншай кніжкі. Кніжка завецца «Другі путь» вядомага Акуніна Чхартишвілі. Як я адкрыў для сябе? Ёсць кніга, якую у нас вельмі шырока прапагандуюць у пэўных колах, да? «Гасцініца Бельгія». Это пра беларускіх пісьменнікаў 20-х гадоў. Там дзеянне пачынаецца ў канцы 25-го года. Тут дзеянне пачынаецца ў канцы 25-го года. Толькі розніца, там Мінск, тут Москва. Там ёсць царатовы сшытак, які ўсё мацуе. Тут ёсць клетчаты сшытак, які ўсё мацуе. Таксама праз усю кнігу праходзіць разважанне. Там разважанне жанчыны у царатовым сшытку, тут разважанне мужчыны у клетчатым сшытку. Там год выдання, можа, 2017, 2018, можа, 19. Тут 2015 год, выдавецтва Захаров. Там развагі пра беларускую літаратуру, тут развагі, вось дзякуючы той кніжкі просто, яна стала таким, она стала трамплином, иначе бы я эту, может быть, не стал настолько подробно читать. А она оказалась другой путь, да, это вот путь как раз любови. Это путь любови сапраўднай. Калі мы, Акунин, Чхартишвили, он сформулировал так, что любовь может быть аристонемичной, то есть, калі мы робим поспех разом со своей другой половой, імкнемся до этого поспеху. Але ситуация может скласціся зусім по-іншаму, то есть поспех, он может быть у другой полове, але дзякуючы тому, что иначе мусіць здрадзіць. И вось выступая любовь симбиотичная, что ли, симбиотичная, так я назвал Акунин Чхартишвили. То есть, якая мало залежить по сутнасці. Будзе этой поспех жыццёвы, будзе этой поспех грамадскі ці не. Ці давядзецца там за інвалідам даглядаць. У рэшце рэшт, вось эта симбиотичная любовь, это то, до чаго мы можем імкнуцца. Другой путь, то есть это не путь вот такого грамадского поспеха. Это, до речі, додаток и до темы сыса. Ось, может быть, сыс и цяпер бы жил, калі б ён застаўся, калі б ён не настолько оказался привязанным менавіта до организации. То есть, калі бы для его не настолько важно было быть привязанным до Минска. Вот, отпустите меня, куропаты, чамусьці это верх связывают только с куропатами. На мой погляд, для Анатолия Сыса куропатами был весь Минск. То есть, отпустите меня, куропаты, отпусти меня, Минск, по сутнасці. Он ехал у свой Горошков, и там он оживал, там он опынаўся там у гармонии, пэўна. Але поспех его чакаў у Мінску. Ну, там он был... Что ідуць сотні гадоў і нават тысячы, а вось гэтую праблему суадносінаў асабістага шчасця і грамадскага прызнання яе людзі не могуць вырашыць ні ў рымскім грамадстве, ні пазней у сярэднявеччы, ні сёння. Вось мне здаецца, што творчая думка і філасофская думка, яны прапануюць рашэнні, але ўсё як бы ніяк, да? І ўсё людзі б'юцца, кожны
над тым, каб знайсці свае суадносіны і гармонію паміж гэтымі дзвюма праявамі асобы. Да. Вось. І, на жаль, часам не знаходзіць. Падказка вельмі простая. Ну, справа ў тым, што падказка вельмі проста, але пайсці па этой падказке цяжка. Гэта тая падказка ёсць яна ў хрысціянстве і ў будызме. Да? Занадта мы прывязаны да рэчаў, занадта прывязаны да поспеху. То есть прыбяры ад сябе вось гэтыя рэчы, якія завуцца ў праваславе, там завуцца страсцямі, да? Ці культура спажывецтва. Так. Калі мы перастаем ставіцца ў тым ліку да таго, каму мы любім як спажыўцы, вось тады прыходзіць любоў. То есть калі нашыя стасункі, яны мала залежаць ад таго, ці атрымаем мы комфорт у абмен на сваю любоў. Мне здаецца, што сёння ў сённяшнім грамадстве чалавек з дзяцінства спажывец. Так, это вельмі вялікі крок. Да самага заканчэння, як бы нас гадуюць як спажыўцоў, таму што, як вы верна зазначылі, рэчы гэта вельмі добры спосаб да нечага чалавека прывязаць, неяк яму звязаць рукі, таму што калі чалавеку робіцца што губляць, ён пачынае быць несвабодным і, як бы это сказаць, супакойваецца, смірэе. Ну, гэта небяспека, чалавек гатовы плаціць за свой комфорт тым, што ён губляе сваю свабоду. У выніку комфорт ёсць, але шчасце, ёсць нейкая ілюзія, так? Ілюзія таго, што ў нас нічога не баліць. І зараз людзі, якія хаваюцца ад ковіду, берагуць свае нешчасныя, то есть наадварот, звышкаштоўныя свае цела, звышкаштоўнае сваё здароўе, звышкаштоўнае сваё жыццё ад сапраўднага жыцця, якое адбываецца навокал. Можа быць, это не лепшае выйсце. Але кожны вырашае. Так, хотел бы я... У нас, на самом деле, засталось не шмат. Да, тому давайте песню и будем вертаться до эссе. Иначе ничего не поспеем. Да, песни, до речи, это со старых песен о главном. Мы их знаем, я страшенно люблю этой мелодии. Тут я выступаю как редактор. Я еще чему про эту книгу згадал. По сутности, вот авторка книги «Гостиница Бельгии», она поступила классично в традициях постмодерна. Да? Постмодерна, она взяла и творча процитовала по сутности книгу «Другой путь действия на іншей реалии». Вот я прикладно то же самое, то есть редакция моя, а песни, мелодии нам давно знакомы, может быть. Не думай об иудах свысока. Наступит время, вникнешь обязательно, переживет эпохи и века, простое обаяние предательства, предательства спрессованы в тома, воплощены и в фильмах, и скульптурами, и ты не понимаешь иногда, где трусость, где работа агентурная. У каждого Иуды свой сезон, свои патроны и организации. Предательство дает кому позор, кому карьеру и награды нации. Придет оно большое, как глоток, глоток воды во время зноя летнего, возможность сдать и подвести итог, и первым стать из самого последнего. Из маленьких Иуд большой народ, а из больших элита и великие. Но есть надежда, коль с тобою Бог, предательству не стать твоей религией, религией твоей. Чаго ўсё ж таки не адняць ад такой спакойнай песні пад гітару, гэта таго, што так ёсць магчымасць зразумела і без лішняй мішуры
падняць вельмі важныя тэмы. І ёсць магчымасць дачуць кожнае слово і уцямна патлумачыць сваю думку. Так, і ў дадзеным выпадку я сканцэнтруюся на увагі ўжо не канкрэтнай, там на ўчынках людзей, а может быть на больш шырокай тэме это здрадзе свайму шляху. На самой справе у нас у кожнага есть свой шлях, мы его можем знайсці, мы его уяўляем, мы открываем, где у нас есть наш талент, где мы можем раскрыться. Але вось дзеля этого комфорту вельмі часто прыходзіць якраз здрада гэтаму свайму шляху. Ну, другая сторонка эсэ, там, дзе ўжо пра рэкі. Я нагадаю, калі нехта нас слухае не спачатку, філасофію беларускага сексу. Вялікія рэкі ўсходняй Беларусі, Днепр і Сош мужчынскага роду. І адсюль жа з беларускага ўсходу шырэйшыя за мужчын зорачкі расійскай эстрады 90-х нулявых гадоў. Ну, можа, хто памятае, ўсё ж такі пісаў это даўно досыць тэксты. Барыс Маісеў, Мікалай Пенкін, Мікалай Трубач і шэраг іншых, ад якіх чакалі і чакаюць эратычна-сексуальнай удзячнасці аднаполыя ім маскоўскія прадусары. З вадаёмаў па ўсёй Беларусі апроч рэк да азёраў распаўсюджаныя сажалкі і кар'еры. У іх плёскаецца рознаісная хатняя птушка, у іх срукі стуць каровы, не кажучы пра людзей, якія яшчэ і скідаюць смецце. Гэтыя малыя вадаёмы адлюстроўваюць масавасць і непазбежнасць сумнага, бруднага блядства беларускага секса, небяспечнага хваробамі. Прастытуцыя – гэта басейны. Карыстацца імі больш прыемна за брудныя сажалкі. Але, як казалі шпіцы з перадвыбарнага штабу аднаго са старэйшых экс-прэтэндэнтаў у беларускія прэзідэнты ў 2001 годзе, он любит плавание, но это не значит, что в случае прихода к власти будут строиться бассейны. Вот сумно, я был не супраць того, чтобы строить бассейн. Лядовыя палацы, проституция так само. Але проституция жорсткая, садомазохистская. И нельга сказать, что колькасць аматараў не расце. Расце. Фантастика, спадару Андрею, пераб'ю вас, але якраз таки у суботу, некалькі дзён таму, у гэтую выбарчую кампанію вмешалася проституцыя. Як мы памятаем, вылечылі жанчыну, якая справакавала у Гродні Сергея Ціхановскага, і раптам атрымалася, ну, як бы сказаць, гэта быў не басейн, вось, і не хакей, вось, але тым не менш апынулася, што інтым паслугі яна прапаноўвае. І вы кажаце, што напісана гэта было пра 2001 год, ці то гісторыя паўтараецца як фарс, раз на 20 гадоў у Беларусі, ці то мы дажывем у дзень сурка, але ізноў выбары і ізноў актуальныя абсалютна тыя словы, якія вы зараз прачыталі. Прабачце, што перабіў. Яшчэ раз, да, але ж тэма якраз да дыскусіі можна ўспомніць ізноў такі, это амерыканскі фільм «Дзень сурка» і паглядзець, як якраз чалавек там ідзе да любові. Так вось, на мой погляд, нашей перамоги не будет до того часу, покуль мы не будем дзейнічаць правильно, не будем наступать на те самые грабли, да, и кричать, ну, количество там меняли лысую резину уже, количество того самого таракана теперь, да, ну, по-моему, тут день сурка повторяется, на мой погляд, особисто. Так, лядовыя палацы, проституция так само, але проституция жорсткая, садомазохистская, и нельга сказать, что колькасць аматараў не расце, расце може не надто модно, але у нас перспективно. Сужаным водоемом Беларуси долгий час было болото. Таким же можно мерковать был и секс. Вязким, затягивающим, повольным, стабильным. Мелиорация спрамила малые реки, провела каналы, деканавы, там, где были болота. И секс зрабіўся прамым и безвыходным у этой штучности промизны. Белорусские мужчины родностные белорусским пагоркам за великих высотов не сягают. Затое без сюрпрызаў і асаблівых вычварэнняў. Рэгулярная, прадказальная, добрасумленная і абавязковая. Застаецца яшчэ трэцяя сторонка, там 6 хвілін бачу. Я яшчэ песню думаю спець. Пытанне ёсць? Слухайте, класна. Выдатная ідэя тлумачыць ландшафтам беларускім. Вось рысы нацыянальнага характару, ну і прынамсі сексуальнасць. Так, вот якраз хвілінка у меня ёсць на конт этой темы. Пытанне не ў тым, каб тлумачыць там ландшафт. Пытанне якраз там, дзе вы канцэнтруюцца на чымсьці адным,
шукаеце ці маніпуляцыі, ці ілюзій. То есть картинку трэба глядзець толькі ў цэльнасць. Картинку глядзіце ў цэльнасць. Дарэчы, у цэльнасці картинку, як правіла, могуць бачыць жанчыны, бо жанчынам дадзена бачыць усялякія дробязі, падрабязнасці, таму яны вельмі добрыя дарадцы могуць быць. Не трэба это губляць. І калі мяне слухаюць жанчыны, дарагія жанчыны, не губляйце вось этой сваей это менавіта жаноцкая якасць. Бачыць усю, бачыць картинку ў цэльнасць. Ну, для жанчын вось так. Для мужчын у лепшым выпадку это глыбіня. Да, мужчыны больш схільныя да таго, каб картинкі не бачыць, але бачыць нешта вельмі чётка, тым не менш. Нейкія аб'екты на этой картинке. Итак, апошняя третья сторонка, часу мало, да. Давайте. Да. Калі глядзець на сведчанне беларускай архітэктуры, секс беларускага мужчыны больше на пачатку і ў канцы вызначаных адрэзкаў часу. Про тое кажуць высоткі на перакрыжаваннях асноўных вуліц беларускіх гарадоў. У большасці выпадкаў такі секс не свята, а тыповыя, абавязковыя і нецікавыя хрушчобы ці ўбогія садовыя домікі. Але з паляпшэннем архітэктурнага будаўніцтва дзесьці выпраўляецца беларускі сэнс. Багатая, разнастайная катэджная забудова, прыгожыя цэрквы і выцягнутыя ў неба касцёлы – гэта і выхад з руціннага секса, да секса падзей, секса свята. Імкненне нашых рэстаўратараў архітэктуры да замены аўтэнтыкі муляжамі, гламурнага і сучаснага, засайдынгаванага выгляду гістарычных аб'ектаў падказвае, што і айчынная мейнстрымная сексуальнасць пераважна муляжнага, знешняга характару, без глыбіннай цікаўнасці і імкнення да сапраўднасці, шчырасці, даросласці з латэнтнай схільнасцю да педафіліі. Хочацца спадзявацца, што латэнтнай яна і застанецца, калі усвядоміцца. У сексуальным ракурсе цікавы феномен прыцягнутых з недалёкага замежжа на змену традыцыйна беларускім купалам-шаломам амаль абавязковых цыбулян на праваслаўных царкоўных будынках. У мяне асабіста тут асацыяцыі з тым, што адбываецца з формай пеніса, калі туды пачаць заганяць шарыкі. І зноў-такі традыцыя, якую нам з савецкага даўна прыносіў суседскі ўсход. Маўляў, па выніках жанчынам падабалася і быццам бы і падабаецца. У прасторы Рэспублікі Беларусь такое падабаецца, як паказвае афіцыйная практыка, не толькі жанчын. Здаровую ацаляючую перспектыву беларускаму сексу, мяркую, можа надаць і ўжо надае увага да беларускай глыбіні. Адыход ад павярхоўнасці зносін і глыбіня беларускага ўзаемаспасціжэння і аўтэнтыкі, глыбіня вывучэння і аналізу з'яваў і працэсаў, глыбіня авалодання ведамі, глыбіня прывязанасці і любові, глыбіня беларускіх артызіянскіх сведравінаў і саляных шахтаў салігоршчыны, глыбіня адкрытага неба і пакуль закрытага для вольнага карыстання народам нашага самага прыгожага, вялікага і глыбокага каньёна пад Ваўкавыскам. У глыбіні спасціжэння найлепшага нашыя самыя чыстыя, самыя пазітыўныя спадзевы на шчаслівую, правільную будучыню, у тым ліку на вялікую і слаўную будучыню нашага сексу. Вось такое эсэ, і зараз застаецца зусім мала хвілін песню. Песню хочу спець, яшчэ одну песню са старых песень, а галоўную. Все мы какой-то мамы, дети, и натурал, и голубой. Опять чума на белом свете, опять чума на белом свете, опять чума на белом свете. Берем себя, ведем домой. Что я скажу своим домашним, своей одной, своей другой? Неужто ж клясться днем вчерашним? Неужто ж клясться днем вчерашним? Неужто ж клясться днем вчерашним? Берем, что есть, несем домой. До доминантов любых улиц, у город близкий и родной. Спецы пропавшие вернулись, бойцы пропавшие вернулись, отцы пропавшие вернулись. Берем страну, ведем домой. Бойцы пропавшие вернулись, спецы пропавшие вернулись, отцы пропавшие вернулись. Берем страну, ведем домой.
Спадар Андрэй, не здзіўляйцеся таму, што не было нейкі час маёй рэакцыі на тое, што адбываецца. Насамрэч, эсэ атрымалася настолькі моцным, што не вытрымаў Zoom, і мяне выкінула на пэўны час з трансляцыі. Я ўсё чуў, але не мог нічога сказаць. Але як толькі яно скончылася практычна, і вы сталі спяваць, мяне занесла назад. Таму я ізноў з вамі. Вось, і магу хаця б, дарэчы, 20:00, і нам час прыйшоў развітвацца. Мне здаецца, што мы ўсю праграму выканаць, ну, як сказаць, все, што было намечана на гэтую размову, паспелі, хаця, натуральна, можна было б спяваць, размаўляць яшчэ доўга і доўга. Але, можа, ўжо і нашым слухачам надакучыла. Зараз, ведаеце, кліпавае мысленне, ўсё трэба нейкімі дозамі, такімі снісхадзительнымі, як кажуць крыху на ўсход ад беларускай мяжы. І дзякуючы таму, што мяне занесла назад у гэтую размову, я ўсё ж такі магу развітацца і з вамі, і з нашымі слухачамі і гледачамі. Добра, дзякую за супрацу, дзякую ўсім, хто вытрымаў. Усяго добрага, поспехаў, любові. Спадару Андрэй, да пабачэння. Павел Свярдлоў працаваў для вас. Нагадаю, што гэта была творчая кухня, сумесны праект Пен-цэнтра і Еўрарадыё. Найхутчэй пачуемся ў наступны аўторак. Да пабачэння. Да пабачэння.